Доброго ранку усім глядачам, добраранка. Привітання, сябри. А Кася наша нешта спазняється. Ку-ку, О, чулі? У нас зязюлька з'явилася. ку-ку, ку-ку. Зязюлька, зязюлька, откажи, коли ласка, де наша Кася поділася? Ці яна яшчэ спить? Вы что? Я не сплю. Я с першими промнями сонейка прочнулася. И усім салют. Привітання, Кася. А що ти під столом робила? Макс, няўжо не зразумела? Кася вырашыла над нами пожартаваць, зязюлькай покукукаць. Не пожартовать, а нагадать, что менавіта сёння по народным календары зязюлька пачынае голос подавать. И тым, хто яе першы пачуе, пашчасціць. І таму ти кукавала, каб нам пощастило? Ну так, вы ж мои сябры, и я жадаю вам счастья. И всем нашим глядачам жадаю. Дякуй, Кася. Максим, давай і ми Касі прокукуємо. Давай, 3, 4. Ку-ку, ку-ку. А я чытаў, што кукуць толькі зязюлі хлопчыкі, а зязюлі дзяўчынкі рабіць гэтага не могуць. Не может быть! Кукуе зязюля дзяўчынка, я ў гэтым упэўнена. Зараз пошукаємо інформацію про зязюлік у комп'ютері. Цікаві факти Про зязюлік. про зязюлік. Ёсть. О, я правильно казаў, слухайце. Незвычайнай асаблівасцю зязюлік з'яўляецца тое, што дзяўчынкі-зязюлькі не кукуюць. Іх галасы падобны на ціхія булькаючыя трэлі. Як гэта? Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Менавіта так, знаёмае куку, да якога мы прызвычаіліся, вымаўляюць толькі зязюлькі-хлопцы. Ого! Я гэтага не ведала раней. А ці чулі вы, што зязюлі, як правіла, не выседжваюць свае яйкі, а падкідваюць іх у гнёзды іншым птушкам? Нешта я про такое чытала. Зязюльцы хапае ўсяго 10-16 хвілін, каб падкінуць яйка ў чужое гняздо. Спрытная якая і хітрая гэтая зязюлька. А яшчэ абжора. Чаму, Макс? Вось што напісана. Слухайце. Дарослая зязюля за 1 гадзіну з'ядае да 100 вусеняў. Не можа быць! Ну і апетит! Але дзякуючы такому апетыту яна знішчае шкоднікаў, а значыць, можна сказаць, што з'яўляецца санітарам лесу. Як дзятлік. Ну так. А зараз давайте паглядзім мультик про Рекса і зязюльку. Добрая прапанова, Максим! Глядзім. Добре, што Рекс і птушкі ў мультику выгадавалі маленькую зязюльку. І ў сапраўдным жыцці розныя дарослыя птушкі кормяць птушанятак зязюлі, думаючы, што гэта іх дзеткі. А што? Усе зязюлі падкідваюць свае яйкі ў чужыя гнёзды. Не ўсе, Кася. Зязюлі, якія жывуць у тропіках Афрыкі, будуюць адно агульнае гняздо, у якое і адкладваюць свае яйкі. О! І хто пасля даглядае маленькіх птушанят, калі тыя з'явяцца на свет? Зязюлі сталага ўзросту. Ух ты! Як выхавательница ў дзіцячым садку! Малайцы, зязюлі Афрыкі! Вось бы і нашы зязюлькі так рабілі. На жаль, у нашых зязюль зусім іншыя звычкі. А памятаеце кротика, што дапамог маленькаму кураняці, якое вылупілася з яйка? Ты про мультфільм Ну гаворыш? так, добры такі мульцік. Я яго некалькі разоў глядзела. Прапаную яго паглядзець зараз яшчэ і з нашымі сябрамі-гледачамі. Усе гавораць, што за. І я таксама за. Добре, калі і звяры, і птушкі сябруюць паміж сабой. Не тое слово. Хлопчыкі, а давайте знойдзем прыклады незвычайнага сяброўства сярод жывёл. Макс, друкуй запыту нашым дапаможніку. Незвычайнае Сяброўства. сяброўства сярод жывёл. Ух ты! Сланяня і авечка! Так, авечка па мянушцы Альберт і сланяня Тэмба, якія жывуць у паўднёвай Афрыцы. І яны лепшыя сябры. О, цудоўна!
А вось у Канадзе алень кожны дзень прыходзіў да месца, дзе гуска адклала і выседжвала яйкі. Олень нібы абараняў гуску і яе будучых дзетак? Так, нікому не дазваляў да іх падыходзіць. І толькі калі маленькія гусяняты вылупіліся, і Матуля пачала з імі гуляць, алень пабег у лес. Ён добра выканаў сваю працу. І адправіўся адпачываць. Малайчына. О, паглядзіце на гэтую парачку. Сабачка Паджа і капібара Чарлі з Паўднёвай Амерыкі. А капібара гэта хто? На марскую свінку падобны? Так і ёсць. Капібары гэта буйнейшыя ў свеце грызуны, вялікія марскія свінкі. І што, сабака і капібара таксама сябруюць? Яшчэ як сябруюць. Іх проста не разліць вадой. Калі Чарлі заплывае занадта глыбока, калі яны плаваюць разам, дык Паджа яго ратуе, а Чарлі дзеліцца з ім ежай. Так і павінна быць паміж сапраўднымі сябрамі. А тут, глядзіце, чарапаха і гіпапатам. Гісторыя іх сяброўства такая. Маленькага гіпапатама Оуэна хвалямі цунамі вынесла на бераг далёкай Кеніі. Ой. І ён згубіў сваіх бацькоў. Ой-ой, бедны, што было далей? Уявіце, Матулю яму замяніла стагадовая чарапаха Мзі. Яны купаліся і спалі разам. Оуэн аблізваў твар чарапахі, а яшчэ абараняў яе. Зразумела. Дзеці заўсёды хвалююцца за сваіх бацькоў, а бацькі за дзяцей. А памятаеце мультыплікацыйную гісторыю, як рыбкі Матуля і тата вучылі сваіх дзетак пазбягаць небяспекі? Гэта пра рыбку па мянушцы нельга. Мне вельмі падабаецца гэты мультфільм. А давайце мы яго і паглядзім зараз. З задавальненнем. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы слухаеце сваіх бацькоў? Іншы раз не? Не веру. Нашы гледачы самыя добрыя і паслухмяныя дзеці ў свеце. А ты, Кася, ніколі не расстройваеш сваіх Матулю і тату? Сумленна. Вядома. Я стараюся. Аднак розныя выпадкі здараюцца. Характар у мяне такі запальчывы. Ну вы ж ведаеце. Ведаем. Ведаем. І я іншы раз, калі настрою няма, магу набурчаць, раскадказаць Матулі, а потым прабачэння прашу. Правільна, прабачэнне прасіць заўсёды трэба. А вы ведаеце, што тыя дзяўчынкі і хлопчыкі, у каго дзень народзінаў сёння, лічацца упартымі і таксама запальчывымі асобамі? А гэта ты дзе прачытаў, разумнік? У гараскопе. А яшчэ што пра тых, хто нарадзіўся 24 сакавіка там напісана? Напісана, што ў іх моцны характар, яны любяць падарожнічаць, прыцягваюць да сябе ўдачу і лёгка дабіваюцца поспехаў ва ўсіх справах. О, гэта файна. Сябры, тыя, у каго дзень народзінаў менавіта сёння, мы віншуем вас са святам. Няхай усё задуманае споўніцца. І дорым вам наш дабраранкаўскі мультфільм. Ой, як жа мне хочацца, каб хутчэй надышоў красавік, а потым май, а потым лета. А летом твой дзень нараджэння. Так, а вы ўжо прыдумалі, якія мне падаруначкі падорыце? Кася, у нас яшчэ ёсць час. Гэта толькі так здаецца. Дні, яны ж ляцяць з хуткасцю ракеты. Вжык, і не паспееце азірнуцца, як будзеце ўжо запрошаны на маё свята. Так што рыхтуйцеся, хлопчыкі, загадзя. А што б ты хацела атрымаць у падарунак? Шмат чаго. Новую ляльку ў бліскучай сукенцы, такую прынцэсу, ведаеце? Потым новыя ролікі, новы тэлефончык, новы... Пайшло-паехала. Гэта надоўга. Кася, давай ты ўсе свае жаданні запішаш. Правільна, і гэта нам дапаможа выбраць табе падарунак на дзень народзінаў. Добра, дамовіліся. Давайте паперую асадку, я буду пісаць. Пачакай, Кася, мы спачатку з гледачамі развітаемся. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і насычаным. А яшчэ вясёлым і сонечным. Поспехаў вам і добрага настрою. Наконт настрою, Макс, не сумнявайся. Мы сёння ўсіх класным настроем зарадзілі на ўвесь дзень. Сябры, нагадваем, мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку у нашым дабраранку. Будзе весела, абяцаю.